Няхай толькі прыйдзе, задам я ёй задачку. Больш не будзе хваліцца, што яна самая разумная. Добрый вечер. Прывітанне, Яночка. Топа, а ты до компьютера прилип и ніяк отлипнуть не можешь. Давай я тебе допомогу. Яночка, почакай. У мяне сур'ёзная праца. Ой, не смяши мяне, Топа. Калі ты сур'ёзнай справай займаўся? У адрозненне ад цябе, Яночка, я заўсёды займаюся толькі важнымі справамі. Ой, покажи лепш, что за справу ты сам придумал. Ну вось глядзі. Ага. Што за літара на экране? Так, у нескладовая. Хіба гэту літару можна пераблытаць з якой-небудзь іншай? І правда? Такая прыгожая літара ёсць толькі ў нашай беларускай мове. Здаецца, што звычайная літара упрыгожыла сябе капялюшыкам. Я табе даў лёгкае заданне. Цяпер паглядзі. О, што гэта за літара? Ага, так, а гэта літара Р. Наша сяброўка Рыся яе вельмі любяць, таму што яе імя якраз з гэтай літары і пачынаецца. Лічыш, што ты зноў справілася з заданнем? Ну, вядома. Мог бы прапанаваць і што-небудзь больш складанае. А маё пытанне і аказалася складаным для цябе. Гэта ты пра што зараз? А я паказаў табе зусім не літару Р. А якую тады? Паглядзі уважліва. Так, можа мне па-іншаму паглядзець? Ну, давай. Так. Вось. Ну, што бачыш? Р, толькі дагары нагамі. Янка, ты не справілася з заданнем. Гэта англійская літара Пі. Англійская? А трэба было папярэдзіць. Калі ты такая разумніца, трэба было здагадацца. Гэта несумленна. Задай мне яшчэ якое-небудзь пытанне. Гэта не будзем лічыць. Не, Яночка, пагадзіся, што ты не знайшла правільны адказ на пытанне. А ты пагадзіся, што задаў мне дрэннае пытанне. Зараз прыдумаю яшчэ якую-небудзь літару і не скажу, у якой мове яе шукаць. Не, Топачка, знайдзі якую-небудзь літару, якая ва ўсіх мовах будзе гучаць аднолькава. Зараз прыдумаю. Так. Топа, толькі ты падрыхтуйся, калі ласка. Зараз я як прыдумаю. Салют усім! О, прывітанне, Данік. Данік, зараз Топа будзе задаваць вельмі складанае пытанне. Будзеш разам са мной адказ шукаць? Шукаць адказы на складаныя пытанні я вельмі люблю. А што будзе за пытанне? Ну, трэба ж падрыхтавацца. Ой, я папрасіла знайсці літару, якая ва ўсіх мовах вымаўляецца аднолькава. Ого, цікава. Топа, ну і як справы? А я вось што вырашыў. Няхай Данік знойдзе нам такую літару, а то я ўсё топа ды топа. А мы з Янкай праверым, ці пазнаем яе. Ну, добра. Паспрабую адшукаць тое, што зразумеюць у любой краіне, і гучаць яно ўсюды будзе аднолькава. Ну, паспрабуй, калі ласка. Ага. Ну, вось, калі ласка, толькі спачатку дам падказку. А гэта добра, так усім лягчэй будзе. Гэты малюнак неяк з музыкай звязаны. Скрипічны ключ. З яго пачынаецца любы музычны твор. Толькі як ён гучыць? А ён не гучыць, але ён паказвае, што зараз пачнецца музыка. А потым ужо на лінейчках кампазітары размяшчаюць ноты. А ноты гэта быццам літары для музыканта. Ой, і ўсе музыканты ведаюць, як гучыць нота, якая знаходзіцца на пэўнай лінейчцы пасля скрипічнага ключа. Менавіта так. Да таго ж можна пазначыць і працягласць кожнай ноты. Так задаецца рытм музычнага твору. Так, до, ре, мі,
у любым кутку зямлі ноты гучаць аднолькава у залежнасці ад таго, на якой лінеечцы яны запісаны. Таму і не патрэбны перакладчыкі, каб праспяваць ці сыграць мелодыю па нотах. Толькі трэба спачатку вывучыць музычную грамату. Ну, гэта не так складана, як здаецца на першы погляд, але вельмі цікава. Данік, а ты не ведаеш, хто даў назвы нотам? Імя гэтага чалавека вядома. Яго звалі Гвіда Арыцінскі. Ён быў манахам і жыў у Італіі. Трошкі больш за 1000 гадоў таму. Доўгі час, каб запісаць музыку, карысталіся рознымі знакамі, разнастайнымі крывулямі, нават звычайнымі літарамі. Але ўсё роўна не было адзінага музычнага алфавіта. Атрымлівалася, што пасля такога запісу музычнага твора кожны музыкант ці спявак выконваў твор так, як яму здавалася правільным. Усё так і было, але вось Гвіда Арыцінскі вырашыў упарадкаваць ноты і прапанаваў даць ім назвы. Асновай стаў вядомы царкоўны гімн. І пры гэтым кожная нота знаходзілася на сваёй лінеечцы у нотным сшытку. Менавіта так, а задаваў тон прыгожы музычны ключ. Ой, ён здаецца такім важным. Трэба патрэніравацца, каб навучыцца яго запісваць. Але калі вы будзеце вывучаць нотную грамату, вы даведаецеся і пра басовы ключ, і пра шмат-шмат чаго цікавага. О, Данік, пачакай. Мне здаецца, нам трэба зрабіць невялікі перапынак. А яшчэ лепш музычную паузу. А як наконт музычнага мультфільма? Згодны? Давайте глядзець. Давайте. А зараз надышоў час мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся ў ложачкі. Цікавых снов. І вельмі музычных. Дабранач. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай,